З гэтага відэа вы дазнаецеся пра тое, што першымі ліцвіністамі былі камуністы з БССР. Зразумееце, чаму Прыбалтыка гэта так жа гідка і неправільна, як Беларусія. І спадзяюся, павялічыце сваю павагу да суседзяў з Літвы. Мы канал «Загляне сонца». Мы зрабілі добрую працу, давайце паглядзім. Сёння мы разбіраемся ў тым, як нібыта маленечка Літва мужна і канчаткова, што самае важна, вырвалася з палону СССР. Гэта вельмі важна, значна і карысна для Беларусі, бо можа быць выкарыстана ў якасці прыкладу. Прыбалтыка – савецкі тэрмін, і зараз так казаць не вельмі карэктна. Гэта як сапраўды Беларусія. Прыстойныя людзі ўжываюць тапонім краіны Балтыі. Дык вось, працэсы дэмакратызацыі і свабоды ў краінах Балтыі ішлі хутчэй, чым у нас. Справядлівае пытанне, чаму ўсё так сталася? Бо быў жывой досвед сваёй дзяржавы ў міжваенны час, традыцыі. Кампактныя краіны з моцнай нацыянальнай тоеснасцю, блізка да свабоднай Европы, плюс адметная свая мова і культуры, больш аддаленая ад расійскай. То бок, калі параўноўваць гэта ўсё з Беларусю і Украінай. Глядзіце, што атрымліваецца. Калі ты гаворыш па-літоўску, цябе расеец проста тупа не зразумее, а русіфікацыя там так проста не пракаціць. У Літве гаварыць па-літоўску нават для камуністаў было нормай. Тое самае датычылася старажытнай гісторыі, якую нацыянал-камуністы ніколі не адмаўлялі. На фоне гэтага з'явіўся тагачасны тренд на народныя франты. У суседзяў гэта быў саюдзіс, які ахопліваў натуральна ўсю краіну. Мы адзначым, што гэта шырокі апазіцыйны рух. Масква на пачатку не рэпрэсавала і не купіравала такія праявы. Перабудовы ж. Больш за тое, у лістападзе 1989 ВС СССР зацвердзіў закон аб эканамічнай самастойнасці краінаў Балтыі. А троху пазней Кампартыя Літвы атрымала незалежнасць ад КПСС. То бок не філія, а тыпу асобная камуністычная партыя. Але ўжо на пачатку 90-го году Гарбачоў паехаў у Літву на размову з элітамі ды простым народам. Пішуць, ён паўтараў адну і тую ж мантру весь час. Раздзяліцца мы не можам. Маўляў, нават Расія не выцягне адна без СССР. Не тое, што маленечкая Літва. Прыязджаў ён не дарма. Наперадзе былі выбары ў Верховны Савет яшчэ савецкай Літвы. Тут распачаўся эфект даміно. Грамадства Літвы наэлектрызоўвалася, а падзеі ішлі адна за адной вельмі шчыльна. 7 лютага 90-го года Верховны Савет прыняў пастанову, згодна з якой далучэнне Літвы да СССР у 40-м годзе было прызнана незаконным. Літоўцы адзначылі, што гэта быў гвалт з боку сталінскай сістэмы, якая на той момант з'яўлялася саюзнікам Гітлера. Фантастычная смеласць фармулёвак пры жывым СССР. 24 лютага 90-го года адбыліся выбары. І тут трэба звярнуць увагу на тое, што са 133 дэпутатаў недзе палова была рознымі навукоўцамі ці мела навуковыя ступені. То бок гэта была літоўская інтэлігенцыя. 11 сакавіка быў выдадзены акт аб аднаўленні дзяржаўнасці Літвы. Далей зацвярджэнне назвы Рэспубліка Літва замест Літ ССР. Віцес, дзяржаўны герб, рыцар на кані ці пагоня. Нацыяналізацыя маёмасці, прадпрыемстваў і ўсяго, што знаходзілася на тэрыторыі Літвы. І тэлеграмы паляцелі па ўсім свеце. Мы свабодныя, давайце сябраваць. Вельмі важнай штукай для літоўцаў была ліквідацыя ваенкаматаў. Адпаведнае рашэнне яны прынялі таксама ў сакавіку. Маўляў, літоўцы маюць служыць Літве, а не фіг пойми каму у Таджикістане ці на Сахаліне. Таму што памяць пра Афганістан, вельмі непаспяховую кампанію саветаў там, была зусім свежай. Сарвалі, карацей, літоўцы вясенні прызыў Маскве і там напружыліся. Дарэчы, а што тая Масква? Сур'ёзны замес распачаўся 27 сакавіка 1990 году. Савецкага і падкантрольнага цэнтру на тэрыторыі Літвы засталося няшмат, але найперш там была армія. Вайскоўцы пачалі захопліваць адміністратыўныя будынкі ў Вільні і Коўна. Іх і далей выкарыстоўвалі. Напрыклад, сіламі ўнутраных войскаў храмілі друкарні, дзе выдаваліся нацыянальныя адозвы і газеты. Паразіты, карацей. Але далей стала яшчэ горай. 8 красавіка у Літву была спынена падача нафты, зменшаная да мінімуму падача газы, на паўзу паставілі падачу драўніны. То бок, Масква
сваімі рукамі правакавала энергетычны калапс. Спыніліся ўсе ТЭЦ, якія працавалі на мазуце. Нават на Ігналінскай АЭС дзейнічаў толькі адзін рэактар. Людзі гублялі працу. Няма святла і цяпла, але Масква не ўлічыла, што гэтыя самыя людзі зліліся і выходзілі на вуліцу на мітынгі. Іх дыскамфорт, безумоўна, пераўтварыўся ў злосць, але яна накіроўвалася на саветы, чый разлік не спрацаваў. Літоўцы толькі больш палітызоўваліся на карысць нацыянальных інтарэсаў. Весці перамовы Масква адмаўлялася. Гаварыць, маўляў, няма сэнсу, пакуль вы не скасуеце акт пра суверэнітэт. Улетку Літва нібыта, здаецца, і адыходзіць назад. Уводзіцца 100-дзённы мараторый на акт пра незалежнасць. Але гэта такі якасны і цікавы вельмі манёвр. Літва шмат працуе, дамаўляецца з Еўропай і ЗША. Першая сустрэча і перамовы Масква-Вільня праходзяць толькі ўвосень, але канфрантацыя працягваецца. Пад канец 1990 году краіна прабывае ў вельмі цяжкім становішчы ў сацыяльна-эканамічным плане, бо крызіс, справакаваны Масквой, працягваецца. Але наэлектрызаванае палітычнае становішча захоўваецца. На шантаж, пагрозы і бронетэхніку на вуліцах літоўцы адказваюць упартасцю і халоднай злосцю. Малайцы. 10 студзеня 1991 года толькі прайшлі навагоднія святкаванні, Гарбачоў запатрабаваў тэрмінова вярнуць у Літве дзеянне Канстытуцыі СССР. І ўжо на наступны дзень пайшла спецаперацыя для падмацавання ягоных словаў. Савецкія войскі пачалі браць ключавыя адміністратыўныя будынкі ў Вільні і іншых гарадах Літвы. Спецназ КДБ «Альфа» узяў нават тэлецэнтр у Вільні. І вось тут, на жаль, распачалася сапраўдная кроў. Бо тыя будынкі і ў прыватнасці тэлецэнтр бранілі як звычайныя людзі, мітынгоўцы, так і літоўскія атрады самаабароны, якія назапашвалі зброю. То бок, мелі месца рэальныя сутычкі і перастрэлкі. За 11-13 студзеня 1991 года у Вільні загінула 13 чалавек, пацярпела 580, і сярод іх было 152 жанчыны. Крывавыя падзеі, безумоўна, сталі шокам для мясцовых людзей. Літва называла ўсё гэта актам агрэсіі і запатрабавала нахер вывесці ўсе савецкія войскі са сваёй тэрыторыі, а таксама пакінуць захопленыя аб'екты: дом друку, будынак радыё і тэлебачання, ну і гэтак далей. Яшчэ літоўцам трэба было як мага хутчэй узаконіць сваю незалежнасць праз рэферэндум. І пытанне там было вельмі простае. Ці падтрымліваеце вы рашэнне, каб Літва была незалежнай дэмакратычнай рэспублікай? Варыянтаў адказу не шмат, так ці не. Гэты працэс быў прызначаны на 9 лютага. У Маскве шмат ванялі, што рэферэндум незаконны, і з верталётаў нават раскідывалі нейкі там улёткі, каб людзі не хадзілі на выбарчыя участкі. Але літоўцы проста вау, яны высказаліся адназначным. 2 247 000 выбаршчыкаў. 2 28 000 за незалежнасць. Проста права. Але супрацьстаянне, на жаль, працягвалася. Фактычна ў краіне існавала дзве ўлады. Літоўская ўжо цалкам легітымная з любога пункта гледжання. Яе падтрымлівае большасць насельніцтва. І савецкая. У асноўным яе падтрымліваюць АМАП і вайскоўцы, якія сядзяць у сваіх частках і рэгулярна вылазяць кагосьці выкрасці ці забіць. Вільня ўвесь гэты час наладжвае стасункі з Захадам. Гэта вельмі правільны разлік. Урэшце стартуюць чарговыя перамовы з Масквой ужо ў фармаце Літоўская рэспубліка і СССР. За Літву впрягаецца, так бы мовіць, ужо дзеючы прэзідэнт ЗША Джордж Буш старэйшы. Як вядома, ён быў прыхільнікам тэмы захавання СССР, бо вынікі яго распаду маглі быць непрадказальнымі, плюс маглі азначаць узмацненне Кітаю. Яму гэта было нібыта не патрэбна, але пазіцыя па краінах Балтыі стала прынцыповай. Гарбачоў адпусці іх на волю. І гэты месседж даводзіўся да Масквы. Іншыя краіны СССР такой падтрымкі не атрымлівалі, а па краінах Балтыі існавала тэза: няхай на мяжы СССР будзе 3 маленькія Фінляндыі, і гэта лепш, чым адна вялікая вайна. Было яшчэ і такое. Масква тупа палічыла, што Літва нібыта чамусьці вінная ёй 375 мільёнаў рублёў за першы квартал 91 года, плюс 325 мільёнаў у пазабюджэтны фонд СССР. Маўляў, ганіце бабкі. Где деньги, Лебовские? Але тут падфарціла ў нейкім сэнсе. У Расіі абіраюць прэзідэнтам Ельцына. Інаўгурацыя 10 ліпеня 1991 году. Нечакана у прэзідэнце Расіі Літва знаходзіць сабе саюзніка. Тыя дамаўляюцца пра партнёрства і сяброўства. Але пад занавес адбываецца яшчэ адна трагедыя. Трагедыя ў Медзінінкаі
хіба апошні акорд гэтага супрацьстаяння. Новыя дзяржавы Балтыі, як адзін з элементаў свайго суверэнітэту, аднаўляюць мяжу з рэштай Саюза. Гэта все цалкам лагічна. Бо раней, зразумела, яе не было, ехай куды хочаш. Літоўцы вырашылі, што трэба праводзіць і ставіць заставы, прынамсі на дарогах. Новыя мытныя і кантрольна-прапускныя пункты Літвы і Латвіі стаюць мішэнямі віленскага і рыжскага амапаў. Лагічна, гэта тупа будка на лясной дарозе, яна ніяк не абаронена. Яшчэ 23-25 мая 91 года адбыўся шэраг пагромаў гэтых самых будак. А 31 ліпеня 91 года на пункце пропуска Медзінінкай знайшлі 6 трупаў і 2 цяжка параненых з ліку літоўскіх памежнікаў і паліцэйскага атрада «Арас». Адзін з мужчынаў, на жаль, памёр, таму агулам атрымалася 7 загінуўшых. Нават без экспертызы было ясна, што людзей дабівалі кулі ў патыліцу, калі тыя ляжалі на зямлі. І за гэтым все разумелі, стаяць савецкія сілавікі. Справа гучная. Літва ў чарговы раз запатрабавала выкінуць нахер усю савецкую гідоту ў камуфляжы, якая заставалася на іх тэрыторыі. СССР заняло пазіцыю, маўляў, гэта памежны інцыдэнт з беларусамі, не нашай справы. Забойцамі прадказальна аказаліся амапаўцы, толькі не віленскага, а рыжскага амапа. Прыехалі, забілі, звалілі. Іх выявілі, назвалі па імёнах, а пазней на базе амап у Рызе знайшлі аўтамат, з якога стралялі людзей. Усе яны, канешне, звалілі ў Расію. Некаторыя, як Чэслаў Млыннік, нават атрымалі розныя там ордэны, медалі і ў 90-х спрабавалі рабіць палітычную кар'еру. Літве іх ніхто не выдаў, не гледзячы на завочны пажыццёвы прысуд. Падзеі паскорыў путч у Маскве. Дапамаглі старыя савецкія пердуны, якія яго арганізавалі. Хоць на нешта яны прыдаліся. У іх нічога не ўдалося, і савок стаў бурыцца паскоранымі тэмпамі. Літва цягам жнівеньскіх падзеяў 91-го падтрымала дэмакратаў і Ельцына. 22 жніўня літоўцы забаранілі дзейнасць на сваёй тэрыторыі камуністычнай партыі. 24-го была створана часовая камісія па расследаванні дзейнасці і злачынству КДБ. Савецкія вайскоўцы нарэшце пачалі пакідаць свае базы, занятыя імі будынкі і гэтак далей. 31 жніўня зваліў таксама амап. Частка адляцела на самалёце ў Маскву. Частка, па гражданке, так бы мовіць, проста уцякла хто куды. Але ў Літве наўрад ці нехта застаўся, бо, натуральна, стром. 6 верасня 1991 года Дзяржаўны савет ужо паміраючага СССР нарэшце прызнаў незалежную Літву. А ўжо 17 верасня маладая дзяржава стала чальцом ААН. Важны момант, якім быў беларускі ўдзел у пазначаных падзеях. Сітуацыя вельмі падобна на сённяшнюю, нават максімальна. Масква юзала БСР і яе кіраўніцтва як сваіх верных вассалаў. Але дэмакратычная апазіцыя і БНФ, канешне, падтрымлівалі незалежнасць Літвы. Верховны Савет БССР заявіў, што ў выпадку выхаду Літвы з СССР Савецкая Беларусь будзе прэтэндаваць на Вільню. Прывітанне сённяшнім спрэчкам пра літвінізм і літвіністаў. Першымі так сталася літвіністамі былі камуністы з СССР, як аказалася. А логіка была такая, што Вільню літоўцам падарыў Сталін. Значыць, Вільня мае застацца ў СССР любым коштам. Падобна на абгрунтаванне анексіі Крыма. Зусім іншая пазіцыя была ў беларускіх нацыянал-дэмакратаў. Вільня для іх была месцам сілы на працягу ўсіх 80-х гадоў. Бо гэта горад з гісторыі і дзе шмат чаго павязана з мінулым беларускім рухам. Але на далучэнне гораду да Беларусі прэтэнзіяў не меў ніхто. Гэта вельмі важна прагаварыць. Падчас падзеяў 90-91 гадоў, дзякуючы адсутнасці мяжы, беларусы таксама ўвесь час ганялі ў Літву, каб падтрымаць, паўдзельнічаць у мітынгах. Ёсць шмат фота, якія мы тут публікуем. Людзі ездзілі на мітынгі, арганізоўвалі акцыі салідарнасці ў Беларусі, займаліся гэтымі як простыя, так бы мовіць, беларусы, так і дэмакратычныя дэпутаты Верхоўнага Савета БССР. То бок, міграцыя цэлымі дэлегацыямі. Медыйна гэта было вельмі і вельмі важным. Прыкольна, што дэлегацыя ў беларускіх дэпутатаў было некалькі. Адна прасавецкая, якая ехала па загадзе Гарбачова, на чале, зразумела, са спадаром Демянцеем. Адна ад БНФ. Яна ехала падтрымліваць літоўцаў. Гэта Навумчык, Юнтер і іншыя. Але пішуць, што была яшчэ адна вельмі цікавая беларуская дэлегацыя, дзе знаходзіліся Віктор Ганчар і нехта А. Лукашенко. Карацей, кожны ехаў за сваім. Літва здабыла незалежнасць не за адзін дзень ці не за адзін тыдзень. Гэта не была рэвалюцыя, дзе хлоп,
Узялі ўрадавыя будынкі і адразу памянялі сцяг. У нейкім сэнсе атрымаўся майдан, які доўжыўся 2 гады. Са сваімі вогнішчамі на вуліцах, самаабаронай, цітушкамі і беркутам. Сыграла вельмі шмат фактараў. Нацыянал-камуністы ў серадовішчы кампартыі Літвы, моцная нацыянальная свядомасць, урэшце працэсе ў самім СССР. У Масквы тупа не аказалася сацыяльнай базы падтрымкі апроч ментоў і вайскоўцаў. Літоўцы прайшлі праз вельмі жорсткія выпрабаванні, але, сцяўшы зубы, вытрымалі. Малайцы, моя шчырая павага. Важна, што тады літоўскія дэмакраты чётка разумелі пра беларусаў, праводзілі рысу паміж саюзнікамі, нацыянал-дэмакратамі, якія маюць тыя самыя мэты і праблемы, і дзяржаўным апаратам, які проста выконвае волю Масквы. Мой досвед стасавання з літоўцамі прыводзіць да зайздрасці і захаплення гэтымі людзьмі. Няхай гэта проста спартовыя турніры паміж журналістамі. Яшчэ да 2020 года мне заўжды падабалася іх гуртаванне і гонар быць літоўцамі. Напэўна, у гісторыі з Саўком гэтым людзям вельмі дапамагло веданне сябе. Просты адказ на пытанне, хто мы такія. Мне вельмі хацелася, каб мы, беларусы, таксама знайшлі сябе. Наўрад ці яно адбудзецца рызыка. Гэта доўгі і часамі марудны шлях з сумневамі і перайманнямі. Але галоўнае, як лічу, не спыніцца і працягваць, не гледзячы ні на што. Вера ў сябе не з'яўляецца на пустым месцы. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Мы верым у лепшае і, спадзяюся, яго набліжаем. Калі ласка, калі будзеце ў Вільні, наведайце музей КДБ, каб атрымаць моцную прышчэпку ад таталітарызма і упадабайце наш відос. Ну і, канешне, давайце беларусець разам. Дзякуй, пакуль.